Амаль 100 квіткоў на верасень прадалі. У касах Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра распачаўся продаж білетаў новага сезона. Ён сёлета юбілейны, 130-й. Афіцыйнае адкрыццё запланавалі на суботу, 23 верасня. У тэатры пакажуць прэм'еру мінулага сезона «Казкі старога Арбата». Што да новай прэм'ернай пастаноўкі, яе пачнуць рэпеціраваць з верасня. Гэта будзе спектакль па п'есе Уладзіміра Ліцкага «Дурачка і зэк». Меладрама і камедыя, няпростая і простая, гісторыя пра чалавечыя зносіны, пра веру, надзею і каханне. Ставіць п'есу беларускі рэжысёр Андрэй Гузій, вядомы магіляўчанам сваімі добрымі і шырымі пастаноўкамі. Разнастаіць новы тэатральны сезон у верасні гастролі мінскага сучаснага мастацкага тэатра са спектаклямі «Дом вергном» і «Бешаныя дзеньгі». У кастрычніку завітае ў госці ў Магілёў дзяржаўны маладзёжны драматычны тэатр Малдовы. Па словах арганізатараў, тэатры знаёмая і любімая магіляўчанамі па марткантакце.